Кніга прарока Ісаі, раздзел 58. Крычы моцна, не пераставай, як трубу падымі голас свой і абвясці народу майму злачынствы іх і дому Якуба грахі іх. Мяне шукаюць з дня на дзень і хочуць ведаць дарогі мае, быццам народ, які справядлівасць чыніць і не пакідае закону Бога свайго. Просяць мяне аб справядлівым судзе, хочуць наблізіцца да Бога. Чаго посцілі мы, а ты не бачыў? Упакорвалі душу нашу, а ты не ведаеш. Вось жа, у дзень посту вашага вы робіце свае справы і прыціскаеце ўсіх працаўнікоў вашых. Вось вы посціце для звадак і спрэчак, ды чыніце бязбожную бойку. Не посціце, як сёння, каб чуўся на вышыні голас ваш. Ці ж гэта такі пост, які я выбраў? Дзень, калі чалавек прыгнятае душу сваю? Ці хіліць галаву сваю, як трасціна? Або ў мех адзяваецца і попелам пасыпаецца? Ці ж гэта назавеш ты постам і днём мілым Господу? Ці ж не гэта сапраўдны пост, што я выбраў, каб зняць путы правіннасці, развязаць вяроўкі ярма, адпусціць на свабоду тых, якія прыгнечаны, і зламаць усякае ярмо? Ці ж не тое, каб падзяліцца хлебам тваім з галодным, ды убогіх і бяздомных прыняць у дом свой? Калі пабачыш голага, адзень яго, а родным сваім не пагаджай. Тады зазіхаціць святло тваё, быццам зара, і аздараўленне тваё хутчэй пачнецца. А справядлівасць твая пойдзе перад абліччам тваім, а слава Господа наблізіцца да цябе. Тады будзеш прасіць, і Господ выслухае. Будзеш прызываць і скажа: «Вось, я тут». Калі прымеш з-паміж сябе ярмо і перастанеш пагражаць пальцам і гаварыць пераваротна, калі адкрыеш душу сваю перад галодным, а душу засмучаную умацуеш, тады зазіхаціць святло тваё ў цемры, і цемра твая стане поўднем. І будзе весці цябе Господ заўсёды, і насыціць душу тваю ў месцах засушлівых, і косці твае ўмацуе. І будзеш ты, як сад паліваны, і як крыніца, воды якой не высыхаюць. Ды адбудуе народ твой старажытныя руіны, адновіш ты падмуркі многіх пакаленняў, і назавуць цябе аднавіцелем руінаў, выправіцелем дарог, каб можна было жыць. Калі адвядзеш нагу сваю ў шабат, каб не рабіць працы ў дзень мой святы, і назавеш шабат асалодаю і слаўным святым днём для Господа, і калі ўшануеш яго, адклаўшы падарожжы свае, справы свае і размовы свае, тады будзеш захапляцца Господам. І зраблю так, што ты ўздымешся на вышыні зямныя, і карміць буду цябе спадчынай Якуба, бацькі твайго. Вусны Господа сказалі гэта.